Вось і прыйшло першы сапраўдны снег. Усё навакол чыстае, белае. Мы з Арцёмам адчулі гэта як знак таго, што трэба кідаць усе справы, браць камеру і ехаць туды, дзе чарае мацней за ўсё, у беларускі лес. Кожны народ бачыць душу зямлі ў чымсьці сваім. Для нас, беларусаў, гэта лес. Невысокія пагоркі, яліны, бярозы, у ім гісторыя, казкі, надзея. А ўзімку ён замаўкае, каб мы пачулі свой уласны сэрцабіт. А мы прыехалі гэта зафіксаваць. Не проста краявід, а адчуванне спакою, якое магчыма толькі тут, у лесе. А што будзе лепшым пасля такой марознай вандроўкі? Вядома, нешта цёплае, самае беларускае. І гэта не толькі гарбата, гэта узвар, напой, які не вараць, а заварваюць. Гэта мая маленькая магія. Кінуць у купяток жменю лета, сушоныя грушы, яблыкі, чарнасліў, трошкі розных траў, цукатаў для радасці. А гэта не кампот, гэта больш старажытны, больш павучальны напой. У ім смак не толькі садавіны, але і сонечных дзён, ветру, цяпла, печы, на якой усё гэта сушылася. Сакрэт нашых продкаў, якім я хачу пачаставаць майго Арцёма. А вось і самае цікавае. Пасля таго, як мы вып'ем гэты смачны ўзвар, на дне застаюцца мяккія, салодкія плады садавіны. І вось думка, для нас гэта дэсерт, а для кагосьці выратаванне. Для тых, хто застаўся зімаваць у нашым чароўным лесе. Для птушак зіма гэта не казка, суровае выпрабаванне. Снег засыпаў усё насенне, мароз бярэ сілы. Мой маленькі ўклад у іхнюю зімоўку. Гэта менавіта гэтыя садавінныя рэчы. Вынашу кубачак у лес і пакідаю для нашых птушыных суседзяў. Гэта проста і вельмі важна. Але наша снежная адысея на гэтым не скончылася. Таму што мой Арцём даўно мяне папракаў. Ты ніколі не бачыла мірскі замак узімку. І ён быў правы. Бо калі яго бачыш у такую пару, здаецца, што час сапраўды спыніўся. Вось ён вядомы ўсім сімвал, але зімою ён іншы. Менш відавочна грознага, больш заснаванага і казачнага. Снег, як белы аксаміт, скаваў усё лішняе, пакінуўшы толькі саму сутнасць, вежы, сцены, гісторыю. Ён маўчыць, але гэта маўчанне гаворыць больш за 1000 слоў. Мы глядзім, і я разумею, чаму Арцём так хацеў мне яго паказаць. Гэта наш уласны асабісты момант агульнага дзіва. Пасля такога дню трэба паўтарыць магію, але ўжо не лясную і не гістарычную, а самую салодкую. Сёння я гатую не проста торт, а легенду. Торт, які любіць мой муж, Напалеон.
Але мой Напалеон гэта гісторыя не пра імператара, а пра простую радасць. Я бяру ўжо гатовыя каржы, рыжык. Яны такія смачныя і збіраю проста крэм, халодныя вяршкі і тая самая згушчонка, з якой мы ўсе выраслі. Трэба дачакацца, калі ён будзе гатоў. А вось самае цяжкае – гэта не змазваць каржы, а самае цяжкае – дачакацца. Пакінуць гэтую халодную, салодкую вежу мінімум на ноч, каб кожны пласт прасачыўся, стаў няжным і растаў у роце. Але ведаю, што заўтра Артём будзе шчаслівы, а яшчэ лепш, калі і вы паспрабуеце такі просты рэцэпт шчасця. Вось, дарагія сябры, на гэтым усё. Мой 19-ы выпуск першага снегу, лесу, старажытных сцен і салодкага чакання падыходзіць да канца. Калі вам спадабалася наша снежная вандроўка, калі вы калі-небудзь пілі сапраўдную звар ці стаялі перад замкам моўчкі, напішыце пра гэта ў каментарах. Падзяліцеся, чым вы падкормліваеце птушак зімой, а мо гэта ваш улюблены торт з дзяцінства. Подписывайтеся на канал, каб не пропусціць нашыя новыя беларускія дні, якія я здымаю для вас. Да сустрэчы ў наступным влозе. Thank you.